Добрый вечер. Што у нас і як? Сёння у нас Залонг Дарак, мы ўжо знаходзімся ў чацвёртым эпізодзе. Я зараз пакрыху, пачакайце-ка, у мяне мікрафон трохі лезе. Ось, добра. У нас чацвёрты эпізод. Мы знаходзімся каля турмы Чорны камень. Гэтая турма, у якую адвозяць самых небяспечных злачынцаў з матырыка, якіх нават на матырыку яны не жадаюць трымаць. Мы трапілі ў палон да іх. І у апошнім так нам пакуль што эпізодзе мы знаходзімся каля гэтай турмы, але мы апынуліся сярод гэтых вязняў, яны нас зачынілі. Яны нават вырашылі нас адпусціць, бо ім патрэбны прыпасы. Справа ў тым, што яны разлічваюць, што мы нікуды адсюль не падзенемся. У нас мы літаральна ў цішотцы выйшлі адтуль, і хутчэй за ўсё мы памрэм, калі проста паспрабуем дабрацца кудысьці да цывілізацыі. Таму зараз збіраем бляшанка з порохам. Збіраем рэчы. Нам шмат чаго патрэбна, што можам. Я знайшоў адзіную хату на ўсю тэрыторыю, пакуль што першая прасека брыгадзіра. Вітаю, Рыёна, вітаю, Вілдай. Так, у нас справа здачу, давайте крышку пазней паглядзім. Што ў мяне ўвогуле было? Ліхтара няма, запалак да халеры, запалкі можна не браць. Трэба ацаніць, што ў нас па сітуацыі. Шмат дроў, это добра. Можна не будзе распаліць. У нас ужо ёсць спальны мяшок. Па адзенню у нас херня нейкая. Так, дакладна херня. Нагавіцы Уіла. Там джинсы дзесьці ў вуглы ляжалі, так. Я нават не помню, што яна лепей, чым тое, што ў мяне ёсць. Вітаю, Рэгану. Ежу пакуль што збіраем усю. На жаль, ліхтарыка ніякага няма. Не той, каб зручна аглядаць. Бляшаначкі. Патроны. На жаль, самога рэвальвера ў нас няма. Чого карыснага. Так, кансервованы нож, мне падаецца, у мяне быў. Яшчэ праверым. Ежа, патроны. І зараз яшчэ глядзім усё астатняе і пачытаем, што на нотацыі напісана. Мне падаецца ўсё на гэтым. Больш нічога тут няма. Палачкамі будзем актыўна зараз карыстацца, бо гэта адзін з сродак садлай у нас, якога у нас да халеры. Так. Я сабраў бляшанкі з порахам, выбуховае рэчыва, каштоўны інгрэдыент для вырабу патронаў. Таксама можна выкарыстаць у якасці гаручага. Ага, карысна. Добра, гэта нам спатрэбіцца. Пустыя бляшанкі у нас будуць выкарыстоўвацца для вады. Патрэбіцца. Ежы не тое, каб шмат. Увогуле не шмат. Адзенне. Ёсць прыстойна флісавыя, але гэта херня ўсё. Яны нам нічым не дапамогуць. Нагавіцы Уіла. Яны па якасці літаральна, як гэта падзёртыя джинсы можна кідаць. Мне тканіна, у мяне тканінай. Плюс-мінус яшчэ норм. Шасцяныя рукавіцы, флісавыя рукавіцы. Мы можам тут нават пратрымацца у цеплыні. Таму я, можа, пасяджу яшчэ тут, у гэтай хаце. Вітаю! Добрага вечара, Найн Рэвенс. Так. Рукавіцы. Orcs and Men's на зніжцы. Я бы пачакаў, яны даволі часта на зніжкі. Адносна часта. Калі добра праходзіцца і дакладна ўпэўнена, што будзеш браць, то толькі тады бяры. Калі дакладна ўпэўнена. Бо, зноў жа, я
Не тое, каб спрабую адгаварыць ад таго, каб іх пагуляць, але гэта зусім іншы ўзровень. Ну, добра, упэўнена, калі $1, то ўжо халяра з ім. Добра. Уже такая цана, што халяра з ім. Што ў нас у справаздачы? Акраўленая старонка, выдзертая з запісаў турмы «Чорны камень». «Чорны камень», не напісаная гісторыя. Том Ді. Я быў адным з першых групы ахоўнікаў турмы, моя першая праца. Я быў яшчэ зусім юнак, зялёны, як дрэвы на гэтым ледзяным востраве. Але мяркую, у тым і справа. Гэта месца змяняла не толькі асуджаных, але і ахоўнікаў. Некаторыя з нас пачувалі сябе такімі ж вязнямі, як і тыя хлопцы ў камерах. Праз некалькі гадоў я адпрацаваў сваё, паціснуў ім руку і з'ехаў. Гэта быў апошні раз, калі я бачыў чорны камень. Чаму яна акрываўленая? Для колекції. Так, я разумею. Я абсолютно разумею. Тут прихований револьвер. Гуляем. Ачмуреть. Глядите, что знайшоў. Вось для гэтага запалачки. Чымсьці подсвяціць сабе. Кайфы. Так. Побочная лінія. Цёмная зорка. Запісы з афіцыйнага архіву чорнага каменя. Эти крываўленыя старонкі. Добра, гэта ўсё яно і было. Чуткі. Агрэсіўны волк. Добра. І вяртацца. Мы знайшлі турэмны грузавік і лейкі, то бок нам ужо можна вяртацца па сюжэту, але мы можам аглядзець тэрыторыю, калі ёсць жаданне. По сюжэту так, яна апошняя. Прычым прайшло яшчэ некалькі там, можа сотня гадоў, можа 200 гадоў пасля падзей другога стыкса. Яны зрабілі ў Forks and Men, новы сусвет стварылі, паспрабавалі яго, там даволі, скажем так, незвычайны геймплей. У яго ёсць плюсы, ёсць мінусы, я потом яшчэ ж паведу, можа. Я вось думаю, ці варта мне ісці... Не, я ж не вытрымаю такі далёкі шлях. Мне б да каменя дабрацца. Так, я вось тут. Тэарэтычна я магу альбо вось тут прайсці праз масток, альбо калі пашанцуе, дзесьці штосьці тут ёсць. Але наколькі памятаю, там ні халеры не было. Колькі часу зараз? Палова дня. Рызыкнуць ці не рызыкнуць? Нам усё яшчэ даволі холадна. Давайте, можа, пасядзім тут, працягнем ноч і прыйдзем на наступны дзень толькі. Бо трошечки такое сабе. У нас адпачыць бы яшчэ. Так, добра. Давайте пачынаць есці, што у нас там есть припасаў. Так. На The Invincible 2500. Дзякую, вялікая Аргана. Так. Ну вось газіроўка у першую чаргу. Пайдзе зараз бляшанка корму для сабак. Трэба праверыць, чым я адчыняю. Ці нармальна я адчыняю. Так. Падметы, вось кансервовый нож ёсць. Бляшанка адна мне не патрэбна. Бляшанка свініны з фасолі. Яна можна есці, у прынцыпе. Гарбаты тут у нас няма. Нават, можа, кляновы сироп. Чаго абіраць? Давайте есці. Абанікі вчарами, так. Але ў мяне зараз, у мяне ж штунку амаль няма ніякага. Я з хернёй нейкай бегаю зараз. Чекайте, я не доел. Так, я трошечки не доел. Поп'ем яшчэ. Персики уже по першую чаргу пайшлі. Я ад іх пазбавіўся. Мне бы пазбавіцца ад вагі, бо занадта 28 кілаграмаў, калі мы літаральна нічога карыснага амаль не носім.
Можна зрабіць запалак сабе запас. Зараз самы момант, каб нешта рабіць увогуле. Абмоткі для рук яны херня будуць. Пустка таксама. Лепей, чым нічога, але ўсё гэта херня. Распалка з стоса паперы. Так, так. Ну, а то жонка. Гэта ж, вы што? Гэта ж не жонка. Я на 40 килограмм спокойно могла нести без проблем, а тут я ж это... Вы что? Так, палки покинем для того, чтобы запаливать. Сбудет у нас запас распалок. На дворе только погоршилось. Ну, выбора особо нема, там отпочиваем. А, револьвер. Так, 8 наш револьвер. У ім нават было 3 патроны. Так, 6 яшчэ 13. Гэта нармальна стрэлаў адбудзіць ваўкоў нават забіць. Так што гэта можа быць наша ежа. Родкам нашай ежы. А гэтыя вось хлапушкі яшчэ ёсць, але яны нічым не дапамогуць. Варштат. А, мы умеем нават рабіць хлапушкі гэтыя. Для гэтага патрэбны порах, тканіны і пустыя бляшанкі. Я просто не упомню, наколькі карысна рэч гэтыя бухоўкі, гэтыя невялічкі. Падаецца, херня яны будуць. Добра, давайте спаць. Будем спаць усю ноч. З раніцы пойдзем толькі. Так. Сярэдзіну ночы мы яшчэ не... Все еще ожидаем спать. А, не ожидаем спать, в смысле, что мы уже выспались 12 годин. Так, зараз тебе будет вода. Почакай. Да есть тебе это. Пайшоў кляновый сироп. Бляшанкі няхай будуць, але важыць яно непрыемна. І ваду зараз. Як жа жудасна там звонку ўсё. Надвор'е кабзда. Так. Ну давайте яшчэ 6 гадзін. Давайте 5. Вось так. І просто па прамой дарозе топаем да самай турмы. Атмосферно утульно. Ну, калі называть тое, што нас можа так лёгка забіць, то так. Яшчэ гадзінку. Мне падаецца, на дворе трохі лепей стала. П'ем вады. Было б добра яшчэ тэрыторыю навокал глядзець. Вось адзінае, што я не падумаў. Можа, трэба было выдзеліць трошачкі часу на папярэднім дні, каб агледзець тэрыторыю навокал. Але ўжо няма часу, мы просто замерзнем, таму спяшаемся. Дарога будзе у... Давайте выйдем на дарогу, з ёй мы хутчэй за ўсё хутчэй пойдзем. Выбуховки гэтыя. 2 фальшфейра, наколькі мне вядома, так. Ось па гэтай дарозе. До самай турмы. Вітаю, Леві Рівай. Выбач, нешта ў мяне. Гэта выжывач, ён рабіўся як выжывач, але потым у яго дадалі сюжэт як дадатковую рэч, і прычым там цэлая групоўка іх. Дадалі сюжэт асабістымі эпізодамі і, ну, трохі лакацый нават для панарабілі. Вось. Але ў аснове гэта выжывач, то бок ён рабіўся спачатку нават без сюжэта і не разлічваў на сюжэт. Мне цікава, а ці запалкі хоць трошкі грэюць?
Хутчэй за ўсё не. Ваўкоў тут да халеры. Ага. Не, працягваем ісці ў гэтым напрамку, выбару у нас няма, мне падаецца. Не, блин, там ваўкі, не ждаю. О, там надвор'ечка. Ой, надвор'ечка. На за Invincible, яшчэ 1000. Дзякуй вялікі. Там вельмі цяжка будзе Там вельмі цяжка будзе перабіць гэты Гаррі Поттера. Таму я думаю, за Invincible нават... Не, калі вельмі паспрабаваць, то можна і на гэтым тыдню прабіць яго, але будзе складаненька. Там Гаррі Поттера далёка наперадзе. Ага, капец, у нас уже мінус палова тэмпературы. І гэта яшчэ мы вельмі хуценькія. Так. Дзесьці наперадзе павінен быць масток. Я думаю, мы з гіпатэрміяй прыйдзем да гэтага самага, да чорнага камяня. Мне падаецца, наколькі памятаю, яны забіваюць на нас, калі мы ў машыну садзімся, так? Так, у машыне мы ўсё роўна замярзаем, гэта ні халера не дапамагае. Магчыма, нам прыйдзецца дзесьці па дарозе пад нейкім камянём развесці агонь. Адчапіўся, мне падаецца. Идем мы бадёбра? Бадёра. Что такое сегодня? Идем мы сегодня бадёбра. Ты что ты будешь робить? Какая бадёбра? Так, крышку гоню цішэй зрабіў для себя. Бо забываю, я не чую. Так, мы уже замёрзли, вся температура сошла. Подвышается рызыка гипотермии. Так. Я бы прайшоў, можа, скрозь там на гару падняўся, але ж я не бачу ні халеры, таму рызыкаваць не буду. Падкралася бадзёбра гэтая, вядомая. Зайцатрусы, бадзёбры вось гэтыя. Лясныя. Добра, што хуценька бяжым. Літаральна мы вось давно так хутенька не бегалі. Дапамагае, што яшчэ вецер у спіну. Пайшло здароўе ўніз. Але нам яшчэ ісці... Не, нормально, мы палову прыкладна ўжо прайшлі. Давай. Топай. Калі скончым сюжэт на бягучы момант, я прапаную яшчэ трохі затрымацца ў Zone Dark, перад тым, як на нешта новае пераключацца. І узяць яшчэ, можа, выпрабаванне паспрабаваць зрабіць, альбо проста ў рэжыме выжывача пабегаць. Не толькі сюжэт. Вось, таму што я не ведаю дакладна, калі будзе 5-й эпізод, але бы я жадаў яшчэ пачакаць перакладу ад Рыёны ў ідэале і толькі потым яшчэ праходзіць 5-й эпізод. Вядома, што ён не будзе так хутка. Там, калі будзе, тады будзе. Паглядзім. Амаль дайшлі.
амаль бяжым. Я здзіўлены трошкі нашай хуткасці. Так, прыйшлі. Можа, тут мы сагрэемся. Так, мы пакрыху сакрываемся ў гэтай дорожке. Так, гэта у нас дакладна пойдзе адсюль. Ці варта развадзіць групу, каб сагрэцца? У нас ёсць нейкая ежа, якую можна сагрэць? Каву можна папіць. Да і ўсё. Літаральна мы толькі каву і разагрэем. Это ўсё ж такі хоць штосьці, больш чым нічога. Да і сагрэемся значна хутчэй, бо халера яго ведае, што нам здарыцца, калі мы аднесем рэчы да гэтых вязняў. Яны не ўпэўнены, што яны вельмі добра нас сустрэнуць. Тым больш, што іх галоўны хутчэй за ўсё не ведае, што нас адпусцілі. Давайте падрыхтуемся да гэтага. Драўніна гаручая у нас ёсць. Паспалачка пойдзе. Замест драўніны нават палку выкарыстаем. І дададзем яшчэ паліва. У нас ёсць дровы падаюць першую чаргу. І пару кавалкаў можа драўніны. Вось, трохі цяплей будзе. Просто бляшанку сабе заберем. І нават выкінем яе. Няхай тут будзе ляжаць на зямлі. Добра. Дзе наша ежа? Где ён там? Па ежы ўсё дрэнна. Нават не ведаю, што рабіць. У нас припасаў літаральна вось одну ноч правядзем, і гэта ўсё просто мы з'едзем. Калі нас затрымае вось такая завіруха, гэта будзе капздам. Так, ну хоць сагравацца пачалі хутчэй. Ну, ядзім. Што ёсць, то ядзім. Менш вагі будзе насіць. Калі сагрэемся, адразу бяжым. Тут бы літаральна праз двор пабегчы. І мы будзем каля вязняў. Цікава, вось тут навокал. Хутчэй за ўсё, калі ісці вось гэтым шляхам, тут не хапае дрота, плота, выбачце, плота не хапае, і праз яго можна прайсці праз развалены плот, там каменны такі, і прабрацца можа тут праз лес гэты выйсці да вады і вось сюды выйсці да агрэсіўнага ваўка. Зараз у нас ужо ёсць шанец яго забіць, але у нас літаральна рэвальвер адзін. С 18 патрон, 19 патронамі. А можа не хапіць просто дайсці туды, таму што ваўкі могуць напасці. Паглядзім, як сюжэт пойдзе. Давай, сагравайся ўжо. Толькі у нас яшчэ будзе трымацца гадзіну. Чакаем гадзіну. Так, усё, сагрэліся. Сагрэліся, пайшлі. Схавайце свае рэчы, каб не знайшлі, іх не адабралі. Дзякуй, добрая падказка. Ну няхай тады будзе гэтая старожка. Тут і пакінем. Рэчы. А якія рэчы яны могуць у нас адабраць? Рэвальвер у нас дакладна адбяруць. Кінуць. Цвікадзёр нам таксама спатрэбіцца. Порах. Няхай ім не дастаецца. Гэтыя выбухоўкі...
Гэта ўсё таксама няхай ідзе на падлогу. Патроны. Добрая падказка ў гульне, своечасовая. Кансервовый нож таксама. Бляшанкі халера з імі, пойдзем з імі. Кінуць на падлогу схаваць. Ну, гэта па тыпу, яны ж нават не выходзяць з будынка таго. Хутчэй за ўсё, яна не будзе тут не заўважыць. Хутчэй за ўсё, я не ведаю. Ёсць іншы варыянт, вядома. Тут звонку ёсць вось тая хованка. Тут увогуле дзверы гэта адчыніцца, не? Схоўня. Ну, давайте, может, туды перенесем. Может, так надейней будет. Літаральна ўсё, кроме адзення, пакіну там. Не дам я персики, мои персики. Передаем все. Воду холера з ёй. Равнина. Так, это все идет туды. Я не ведаю, што забяруць, але мне ўсё настолькі патрэбна, што я бы не рызыкаваў. Только не говорите мне, што яны ў нас яшчэ адзень адбяруць. Вось гэта будзе капзда. Вада няхай на нас будзе. Што, а ваду мы сабе дазволіць можам. Камень с собой возьмем. Может, камень не отберут. Нават 3. Оп. 2. Wow. Shit. You made it. I made it. I guess you're tougher than you look. I found stuff to help the warden. Medical supplies. Yeah. You'd better get in there to see him. He doesn't look too good. But first, you better let me frisk you. Mattis would have my balls if I let you sneak a knife in here. Ніяких ножей нема. Усі персики я сховав. Who the hell are you? Relax. I'm your neighbor in cell 15. Oh, yeah. Mathis's pilot. I cleaned you up the best I could. You might have a broken rib. Maybe more. Mathis opened up a couple of bad cuts on you, so I stitched them up. Gave you a shot of antibiotics. Hopefully that'll prevent serious infection. Thanks. You seem to know a fair bit of first aid. Well, I'm married. I know a doctor. And, I get hurt a lot. With friends like Mathis, I'm not surprised. Oh, Mathis is no friend of mine. We'd better hurry before the guards come back. There's something I need to tell you about the prison. I'm listening. Solitary. It's on its own locking circuits, separate from the rest of the prison. Mathis and his guys, they haven't figured that out yet. But when they do... When they do, they'll get Donner out, and there will be hell to pay. They blame you for Donner? Mathis thinks I used some kind of override to keep Donner locked in there, even when the rest of the cells went haywire. Well, did you?
No, it's. I can't figure it out. But someone is out there messing with the system, messing with Mathis, and keeping Donner inside. I might have an idea of who it is. You see someone out there? Not saw, but I talked to someone on the phone. Right. The old rotary phone system would still work. Redundancy for when the sat phone goes down. Right. Shit, they're coming back. Get back in your cell. You gonna be okay? Just don't let them find you in here. If you get to talk to whoever was on the phone again, do whatever they ask. Because right now, they are the only thing keeping us all alive. Think we can trust him? The enemy of my enemy is my friend. Hey, how'd that happen? Wow. Yeah. Must be glitchy. These idiots think I'm a fool. They don't think I can figure out what happened here. But they were too chicken shit to take care of the warden themselves. And sent you out into the cold to do their dirty work. And you, risking your life to save a guy you don't even know. What a fucking Boy Scout. That's me. You still don't get it. Don't you see that in this new world, Mackenzie, Boy Scouts will be the first to die? And yet, here I am. Well, smartass, if you're gonna make yourself useful, you're gonna make yourself useful to me. Am I? Yes, you are. And why am I gonna do that? Well, because... Hard case. Right. Get back out there, pilot. Go find out what's wrong with this place. What do you have in mind? Well, obviously there's something wrong with the power. Though he's been no help, a map in the warden's office shows this place has its own power plant, so... go check it out. Get me some power, so I can open the gates to Solitary. Right. Power. Solitary. Got it. And Mackenzie, Yes? don't dawdle. Or... the warden gets it for real this time. Mathis said to give you this. That doesn't look like a coat. That's 'cause it isn't. It's a bit of a map. Shows the way to the dam. Looks like you can just follow the power lines or something. It's cold out here. I won't find the dam if I freeze before I get there. Do I look like a guy who gives a shit? You don't want to freeze out here? Then get moving. Только не говорите мне, что мне все речі отобрали. У сенсі навод одіння. А, тоді це буде дренно. Зараз в першу чергу перевірити одіння. Так, вони позволили нас одіння. Холера. Давайте, може, это... Так, это аўтаматычнае захаванне, мне падаецца. Так, вось оно. Так, давайте вяртаемся, бо я же гэта не пережыву. Літаральна, ну, нас пазбавілі. Я ж не захаваўся яшчэ, я малайчына. Зараз хуценька. Нашыя рэчы мы ўжо пераклалі, не? Дзе там нашая? Не, ўсё яшчэ на нас. Гэта я нават не пераклаў... Ага, я не развіў нават групку. Тады і сэнсу няма, навошта нам развадзіць? Мы... Зараз будзе кат-сцэна.
Для тих, хто не розуміє, зараз ми катсценку хутенько ще раз побудемо. А, я поки буду перекладати речі. Я ще розповіду. Ось сюди складемо. Літерально усьо зараз. До води навіть. Можна просто усьо скласти. А, ось там є. Перенести усьо в контейнер. Одягнення так само. Goddamn freezing. Нагишом побегли. А! Бежать. Бежать. Так, пропускаем. Found stuff to... Yeah, doesn't. Не, кацанку можна хоч пропустити, ми вже ведаем. Што увогуле адбываецца для тых, хто не ведае зараз кантэксту, паглядзеў кацану, не разумее ні халеры, што адбылося. Мы трампілі ў турму. Крыху. Mathis' pilot. Engine, you might... Я ўсё ж таки можу пачакаць, яны гавораць. With Шкаджаюць. something like solid separate. Wait, Mathis? I can't sing. I'm not stuck to... Holy Есть Right. пропуск усёй касцаны, не? Няма. Get back. Gonna be a... Get I think we... Я апынулася так, што яны адбіраюць усё да майткоў, калі прыходзіш сюды ў турму, і мне прыйшлося літаральна скінуць усё, што было. No. Ось, я ж замёрзну, мне ўсе рэчы патрэбны з таго, што на мне было. Mathis. Так, That's забираем рэчы. looks like what? I don't want Так, Bastards. ось, нормально, падыдзе. At least this map looks real enough. Зараз забіраем наши рэчы ўсе. Усё ў інвентар ідзе. Хаваемся там, дзе і былі. Давай зачыняйся. Ну, тут трохі цёпла. Дык вось. Калі вы не ведаеце, што адбылося, мы зараз, мы увогуле, зараз вельмі каротенькае апавяданне таго, што ўвогуле ва ўсёй гульне адбываецца і што мы робім. Мы Маккензі, зараз мы гуляем за яго, бо тут змяняюцца персонажы ў эпізодах. Мы паляцелі са сваёй жонкай, былой жонкай, доктарам, на востраў, які называецца Вялікі Мядзведзь. Мядзвежы востраў? Воўчы востраў? Блин, востраў, у меня зараз з головы вылетела. Карацей, на востраў мы паляцелі дзесьці у канадскім, у моры каля Канады, у акіяне. Гэтым востраве на паўночы яна накіроўвалася кудысьці зайцатрусавы востраў, ну прыкладна так. На паўночнай частцы гэтага вострава знаходзіцца горад, у які і збіралася жонка. Жонка не сказала, былая жонка. Яна не сказала, навошта ёй туды патрэбна, але мы везлі з сабою кейс. Ад гэтага кейса мы пароля не ведаем. Мы разбіліся, калі мы падляталі да вострава, самолет выйшаў са строю, уся электроніка выключылася, мы прызямліліся. У выніку нас раздзяліла. Наша жонка апынулася сама па сабе, мы самі па сабе. Жонка ведае пароль ад кейса, але у яе кейса няма. У нас ёсць кейс, быў кейс, і няма пароля. Мы паралельна з ёю зараз накіроўваемся ў гэты паўночны горад і пакрыху дабіраемся, мы ўжо даволі блізка. Па дарозе туды, на гэты востраў, на гэта паўночнае паселішча, там, не ведаю, горад, які зараз знаходзіцца ў нейкім карантыне, мы сустрэлі вязняў, якія збеглі з турмы Чорны камень, калі канкрэтна яны захапілі ўладу ў турме. Галоўны ў іх, вось гэты, забыўся, як ён, Мэтіс, вось, мужик, які зараз быў перад намі, ён у іх галоўны. Вось. Прыкладна, гэта вельмі каротенькі варыянт падзей, але вось мы тут, мы зараз у турме, без ні халеры, і спрабуем неяк гэта ўсё перажыць. Так. А чаму яно паспрабавала ўсё на адно месца апрануць? Давай-ка, это на вонкавы слой. Джинсы, все херня. Гэта таксама можна зняць і апрануць вось сюды, на вонкавы слой. Усё астатняе ў парадку. Так, увага. Давайте Нет, нам цёпленька, у прынцыпе нам цёпленька, але адзіная праблема, зараз цёмна. Цяпер не бачна.
Паварот няма. Рэвальвер перезаряджаны. Адзіны толькі... Тут хоць штосьці карыснае засталося. Можна кнігамі растапіць. Бо шкада трошкі паліва зараз. Нормально, нормально. Зараз на гэтым моманце захаваемся і адпачнем. Адпачнем да раніцы і пойдзем тады. Трэба прапаланаваць. Я зараз хутенька давайте выбачаюся, я чат не паспяваў чытаць, таму вяртаюся. Вітаю, Цмок. Выбач, я толькі зараз змог паглядзець нармальны чат. Так. Добра, план. Яны далі нам кавалак мапы, які паказвае вось яна. Ісці да электрастанцыі. Можна пайсці да гэтага патэнцыяльнага агрэсіўнага ваўка, але гэта настолькі ў бок, што я нават не ведаю. Што ў нас? Нам яшчэ пакінулі Северан, які ёсць тут? У гэтай частцы. Можам яго наведаць. Ёсць старая падстанцыя. Прычэп. Хаціна нейкая разваленая, і вось яна электрастанцыя. Просто ёсць верагоднасць, калі мы завалім гэтага ваўка агрэсіўнага, можа там, звычайна там ёсць у дадатковых квестах ёсць нейкі рыштунак, які унікальны. Напрыклад, альбо вельмі цёплае адзенне нейкае. І калі гэта будзе адзенне, гэта будзе проста цудоўна. Пачуваем да раніцы. Паглядзім, як пойдзе. 5 гадзін. Вітаю, Вульгарес. Яшчэ 100 адпраўляецца на Void Bastards. Блін, я бачыў, ты з'явіўся ўжо ў чаткі, я просто зноў жа, мне быў момант, калі я не назіраў, што там увогуле. Падаецца, яшчэ трэба адпачыць. І на My Little Pony яшчэ 200. Не 200, 100. Яшчэ гадзінку. Можна, тут таксама можна з мясцовай фаунай рабіць рэчы, але гэта патрабуе шмат часу даволі, і я магу гэтым заняцца, але трэба, тут ёсць галоўны момант, трэба прасушыць, высушыць скуры, а гэта некалькі дзён, у мяне няма, я не магу такога сабе дазволіць, у мяне не хопіць ежы на гэта, я памру раней. Калі я пайду за ваўкамі туды на поўнач, то я хутчэй за ўсё у меня скончыцца ежа, я ні халеры не змагу зрабіць. Таму наш адзіны варыянт гэта ісці вось у гэты Северан і падстанцыю. Я зараз прыкідваю, я зараз узгадаў ежу і... Яшчэ одну гадзіну. Я не буду ў ноч выходзіць, бо і так тэмпература падае для нас вельмі хутенька. Скуру у нас скралі. Адзінае, што скуру скралі у жонкі, таму нас гэта не вельмі кранае у пэўны момант. Ну ось. Папілі вады. О, блін, мне пытаецца... Не, ўсё яшчэ рано. Ну, добра, вельмі хутенька просто топаем. Неяк дабяжым. Калі сустрэнем ваўка, ёсць два варыянты. Альбо паспрабаваць, альбо забіць яго. У нас ёсць рэвальвер. На ваўка прыкладна 2-3 патроны спатрэбіцца. Не, блин, гэтыя выбухоўкі лепей пакінуць на групу ваўкоў. Они павінны як мінімум напужацца так, што адчапіцца ад нас. Воўкі. Тут іх да халеры на гэтай мапе, іх проста каб здае, іх тут за кожным вуглом.
Я здзіўлена, што яны адзін аднаго тут не пераелі просто. Адзіная наша моц зараз гэта быць хуткім. Окей, выбухоўкай мы толькі адпудзілі, але... Магчыма, голымі рукамі дастаць. Ён настолькі прамёрз гэты алень, што голымі рукамі мы яго не разбярем. Нам трэба хоць штосьці. Так. Добра. Блін. Я яшчэ не бачу ні халеры. Напужаўся. Так. Добра. Выбух яго напужаў. Воўкі захапілі. Не зусім, не зусім. Воўкі захапілі тое, што засталося ад людзей. Людзі самі паспелі памерці. Выбухоўка была залішняя, мне падаецца. Вось тут невялічкі скарот. Дзесьці тут павінен быць свіран. Калі ўсё правільна на мапе. Ну, уже ні халера не бачна, мне трохі сонейка свеціць. Вышэй я яркасць падняць не магу. Угольне гэта, магчыма, толькі ў галоўным меню там трэба выходзіць і ні халера не праверыш. Так, тут разваленыя дамы. Вось бачу свіран, мне падаецца. Так, разваленая хата. Вось он. Зрубіў яго ў момант. О, ён не зачынены. Я разлічваў, што ён будзе зачынены. Тады вельмі хутенька збіраем, што тут ёсць. Скрыні для вугля. Это можа нам нас выратаваць. Распалім тут. Ось так. Распалим огонь, тут согреемся, бо для наступного перехода мы не готовы. Палево отправляем туды кедровые дровы. Две штуки. Полаги добро у нас все. Так. Пластиковый контейнер. Добро. Яшчэ дрова. Сякера. Гэта ўсё. Хавайцеся. У мяне ёсць сякера. Навошта я запалку гэтую? Блин. Можа яшчэ закінуць? Можна прыгатаваць. Няхай кава будзе. Подсагрее нас. Этот скрипач нас ніколі не пакідае. Трохи святлей будзе і цяплей. Спальный мяшок. Валізка. Добра, няхай будзе. О! Шерстяная шапка. Турэмныя шафкі. Я не памятаю, дзе... у казарме ахоўнікаў. Ну так, гэта будуць дамы ахоўнікаў, хутчэй за ўсё навокал, каля гэтай турмы. Дзе яны яшчэ, жыць-то будуць? Ну, можа, казарма, калі толькі. Але ж сем'і павінны ж дзесьці жыць.
could end up being useful. Угу. Добра. Мы трошки подсобрали рэчаў. Зараз трохі гэта ўсё і праверым. Толькі перад гэтым трэба ацаніць колькі 2 гадзіны. У нас яшчэ да халеры часу. 2 гадзіны будзе пратрымацца гэты агонь. Шведар кашуля. Мне падаецца, кашуля будзе горш за тонкі шасцяны шведар, і я маю рацыю. Дзеянне. Рамонт. 51 хвіліну. Ты не ахрэнеў? Хлопча. Ну давай. Looks like I made it through another night. Не атрымалася. Такі сабе. Рамонтнік адзення. Добра. Толькі яна трошки ў дрэнным стане. 25 хвілін. Рамантуем. Што яшчэ у нас па адзенню? Яшчэ перагруз атрымалі. Ну, цудоўненька. Ношаныя спартыўныя. Это у нас так ёсць. Красоўкі. Кінем іх, мне падаецца. Так. Мы не можам сабе дазволіць іх зараз разбіраць. Няхай тут застаюцца. Окей. На замену у нас ёсць нагавіцы нашыя. На вонкавы слой. Ну, яны аднолькавыя. Нагавіцы Уилла заменім на рабочыя нагавіцы. Яны трошки цяплей. І нагавіцы Уилла таксама проста кінем тут. Усё яшчэ занадта ўсяго. Што мы там на кого набраліся? Я набраўся... дровы. Дровы. Вось што у нас так важыць. Лекі нормально, ўсё ў парадку з лекамі, не той, каб зашмат. Ежа. Мензавіроўка. Сякера 1,5 кілаграма, гэта значна. Што яшчэ тут можна пазбавіцца? Толькі там часу яшчэ засталося ў гэтай. 51 хвіліна. Добра. Ежа. Можа корм для сабак з'есці. Ці магу я нешта прыгатаваць, не? Зноў жа толькі кава. Окей. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ну, прайшоў корм для сабак. Раз, два, три. Корм для сабак туды. Нам нельга... Нам усё яшчэ трэба пазбавіцца ад вагі, бо вага нам... Нашая хуткасць — гэта адзіная нашая моц. Это літаральна адзіны плюс, які у нас. Трэба параўнаць шведар з кашуляй. Мне падаецца... не, шведар ён... кашуля горш. Кашуля горш. Пакідаем яе тут. Бейсболка няхай таксама на зямлю пойдзе. Карпеты даем туды жа. Прыёмна, у мяне адказ просты. Калі ёсць жаданне, рабі. Калі ёсць жаданне зрабіць такі пераклад. Тут галоўнае, тут усё залежыць на 100% ад твайго жадання. Я разумею, што зацікаўленасць астатніх можа ўплываць на гэта, і гэта падтрымлівае, калі ёсць зацікаўленасць, але калі ў першую чаргу падумаеш, што табе будзе больш цікава. Плацінка, мне падаецца, у гэтым выпадку будзе не адносна, ну, я ж, як чалавек, які не ведае, як гэтая кухня працуе, выглядае так, што у цябе ўсё падрыхтавана, асноўны пераклад ёсць,
То бок умысны ёсць аўтаматычны лацінізатар нейкі, можа і потым рэдактура і гатова. Ці ты плануеш гэта аўтаматычна рабіць? Угу. Ну аўтаматычна глядзі. Зноў жа, галоўнае на 100% гэта залежыць у першую чаргу ад таго, што ты жадаеш. Бо ёсць аматары, ёсць людзі, якім гэта цікава, там хтосьці знойдзецца, але ж, ну, тут зноў жа яшчэ пытанне па тыпу мне падабаецца лацінка, але ну, мне ўсё ж такі прасцей з кірыліцай, напрыклад. Ну і зноў жа праходзіць, я толькі за сябе гавару зараз, праходзіць яшчэ раз на лацінке мне прасцей ўсё ж такі кірыліцай. Так што это ўжо маё асабістае. Вось, але зноў жа вось пра малатка угадалі, і малатку будзе вельмі цікава, ён будзе вельмі прыемна. Можа ён яшчэ зладзіць стрымы, альбо проста пройдзе сам сабе. Тут нешта карыснае ёсць увогуле навокал. Як тут усё дрэнна. Тут літаральна ўсё разваліла. І воўкі яшчэ. Так, ну, блин. Тэмпературу мы губляем вельмі хутка. Але гэта ўсё ж такі бліжэй да гэтай падстанцыі, чым зараз вось да Свірана. Таму пайшлі, можа, нават з трохі перагрузам. Паглядзім, што будзе там, а ўжо вырашым. Запаволіваемся мы не настолькі моцна, ўсё яшчэ ў парад. Слухайце, я толькі зараз заўважыў. Мне падаецца, я зараз запаволю ўсё яшчэ хутчэй, чым я там бегаў за сваімі 38 кілаграмамі. Я лічыў, што рэчы, якія, ну, ты больш можаш пераносіць максімальную вагу, я лічыў, што залежыць хуткасць не, ну, перагруз ці не перагруз. Ось, а падаецца, зараз ужо іншае меркаванне, што літаральна проста вось колькі кілаграмаў ёсць, настолькі і хуткасць яна ніяк не звязана з нашымі магчымасцямі. Так, воўк. На вас пойдзе фальшфеер. Ці я не падабраў там? Не падабраў там фальшфеер, ўсё добра, гэта ён і ёсць. Чуш. Гэта стая? Зграя, правда, бачце. Тут вось была бы добрая выбухоўка. Страта крыві. Хаваемся ў машыне. Так, страта крыві. Голову зачапілі. Так, зраю ўсё яшчэ звонку. Хуткасць нават ад ветру залежыць, калі проста ў твар дзьме будзе ісці павольней. Так, гэта я заўважыў. Проста я лічыў, што па тыпу залежнасць упрацэнтовая. То бок, калі мы можам пераносіць 30 кілаграмаў, то важна, наколькі мы нагружаны за 30 кілаграмаў. То бок, калі у нас 90% загружанасці, мы рухаемся вось з хуткасцю X. І калі у нас падвышаецца гэта максімальная колькасць вагі, напрыклад, да 40 кілаграмаў, калі мы ўсё яшчэ будзем утрымліваць гэта на ўзроўні 90%, хуткасць будзе тая ж самая. Выглядае, што не так зараз. Загаловак размыты неразборлівы. З задавальненнем паведамляем, што ваш артыкул «Стукненне чорных дзірак і новая архітэктура для касмалогіі і цёмнай энергіі» прынята для ацэнкі патэнцыяльнай публікацыі ў Canadian Physics Review. Па меры разгляду мы звяжамся з вами, калі ўзнікнуць нейкія пытанні. З павагай Б. Танкоў, галоўны рэдактар. Окей. Нехта нават навуковую працу адсюль пісаў. Зграя кудысьці знікла. Яшчэ можна эксперыменты для палякаў зрабіць. Даваць ім пераклад лацінкай, ды сачыць і разумеюць. Не ведаю, магчыма.
можа і будуць разумець. О, там машина, яшчэ штосьці. Там мост. А, мост увесь завалена. Як вам так заваліла яго? Може там нешта карыснае будзе? Шлях да Мілтана. Ага, Мілтон — гэта сам першы горад, у якім мы былі. Так, мы тут уже не пройдем. Занадта шмат рэчаў набіраемся зараз ужо. Але не тых, якіх патрэбна. Зараз агледзім гэтае месца, просто можа тут карысныя рэчы набяремся і ўсё, пойдем назад. Перакрыты мост. Опа, ежа. Добра. Яшчэ один рэвальвер, навошта нам яшчэ один? Патронны я з яго дастаць не змагу, на жаль. Wonder if this is any good to Гульня гэты момант не прадумаў, навогуле не разлічваў, што ты можаш знайсці сабе два рэвальверы. Нехаляры трэба быць удачлівым. Ну, усё падаецца. Больш нічога тут няма. Так, ідём далей. Мо там стан лепшы? Так, добрая думка. Ідзе наш рэвальвер. Наш рэвальвер стан 46, такі сабе. better safe than sorry. 84, вядома. Але гэта мы пазбаўляемся 6 патронаў. Таму прыйдзецца зараз іх абодвух несці. Я жадаю пастраляць. Чаму я не магу абраць пісталет? Яго магчыма разрадзіць? Мне падаецца, нельга. Дзе не? А, вось ёсць. Выбачаюся. Усё, няма пытанняў. Так, ты ідзеш на падлогу. Добра. Там яшчэ фальшфейра трошки засталося. Просто у нас чымсьці было такое, што мы не маглі па тыпу пазбавіцца. Я не памятаю. Так, это ўсё, амаль здох. Мы наадварот не маглі пазбавіцца ад чагосьці ўнутры, не памятаю дакладна чаго. Я палічыў, што гульня проста такія рэчы не вельмі ўмее рабіць. Старое паліва забраць можна толькі калі яго разламаць. Ага, і мы маглі тады разламаць. Окей. Я баяўся, што калі разламаць ліхтар, то ну, паліва ўсё роўно не вяртаем, таму я трымаў. Мы амаль да станцыі гэтай прыйшлі. Закінутай. Чаго я там напушаўся? Каго вы баіцеся? Што такое? Чаму яны баяцца аднаго? Удала. Туша воўка. Што з камеры, куды яна папаўзла? Вы паглядзіце на гэтую камеру. Якая прыгажосць. Так, за 1 гадзіну я магу сабраць яго ўсё. А, вось, асталася камера. За 2 гадзіны літаральна ўсё. Давайте збярэм. Я скарыстаюся тым, што я блізка да станцыі. А, не памерці. Я не ведаю, што там з камерай здарылася. Але я зараз гэта ўсё да падстанцыі гэтай дацягну. Дзе яна там? Зграя. Станція ось уже ось. Нічого, не що хтось на всю мехомору. Це докладно не я, це вовки.
Ховаємося в машині. Так, у нас переваги, у нас вельмі шмат рэчаў, занадта. Падазроны чалавек. Увага, афіцэрам і персаналам. Мы атрымліваем усё больш паведамленняў пра падазронага чалавека, які блукае па даліне. У гэтым мэтах бяспекі мы просім адзначаць месцы і час, калі ён быў заўважаным. Па апошніх дадзеных на яго шляху знаходзіцца старая каменная хаціна на возеры на ўсход ад чорнага каменя. Угу. Где она там? Я их чую, але... У холера. Да блин. Я что, напереди? За холера. Зараз все патроны на их сойдут. If I don't warm up soon. Так, туди. Да ви задовбли. Чепіться. Я ж не розумію, він нападає? Нападає, блін. Або боїться. Подається вже не може бути далі. Так, у хату зараз. Старая подстанція. Нарешті спокой. Чекайте, как это не будинок? А, все есть. Ну, вот наверх можно подняться. Уф. Теплое место. Some kind of substation control. And shelter. For me, anyway. Так, шафки, які потім проверим. Робочі початки, записка. Потім так само поглядим. Зараз прикладно оценить. У нас ліхтар. В першу чергу зараз пойде. Все скончилося. Так, де наші ліхтаричок? Бо у нас доволі шмат паліва ми собрали за гэты час. Нагавіцы карга, гэта добра. І будете паспаць. Ну і ўсё атрымліваецца. Гэта ўсё, што самае карыснае ў тых пакоях. Нават больше нічого не бачна. Кансервовый нож яшчэ адзін. Ну добра. Я думаю, зараз мы паглядзім у першую чаргу наши рэчы. Мы там мясо... А, тут мы распаліць нічога не зможам унутры. Скуры. Скуры пакідаем на гэтай станцыі. Будуць сушыцца. Калі пашанцуем, мы можам з імі яшчэ і скарыстаемся, але надзея ў мяне невялікая. Так, вось она скура будзе тут. Тут у нас будуць вантробы. Ёсць. Што ў нас яшчэ? У нас ёсць шмат мяса, якое будзе нашай асноўнай ежай на бліжэйшы час. Яго мяса 4 кілаграмы. Трэба пасмажыць. І гэта наша першую чаргу, гэта наша ежа і будзе. Пасмажыць. Дзесьці звонку ёсць месца для агонь развесці? Вось гэта мне падаецца, так? Ножовка, якая нам не спатрэбіцца. Hope nobody needs this anymore. Запалки трэба пакідваць, а у нас іх зашмат. Так, сюды пойдзе. Looks like it worked. Яшчэ кедравыя дровы. Нам спатрэбіцца шмат гадзін гэта ўсё смажыць. Так. 1 гадзіна будзе. Ну добра. Магчымасці нешта пакрафціць. Дрэўка стралы можна зрабіць. Лапушку. Давайте зробім.
Яны плюс-мінус, яны не супер карысныя, але хоць штосьці. Сэнс у іх ёсць. Так, усё яшчэ 26 хвілін. Што яшчэ мы можам зрабіць? Да нічога такога. З футра труса ёсць верагоднасць зрабіць сабе рукавіцы, што добра, але трэба, па-першае, знайсці труса, а потым высушыць 4 скуры, то бок 4 труса. Гэта як мінімум у нас 4 стрэлы. Што у нас па патронах увогуле? З тым, як ваўкі на нас нападаюць, ні халера ў нас не атрымаецца. Так. 19 хвілін яшчэ. Боты з аленевай скуры. Гэта 2 аленяў заваліць. І колькі іх яшчэ рабіць? Напрыклад, вось шапку за 3,5 гадзіны. Рукавіцы за 5 гадзін. Воўчае футра за 50 гадзін. Я не ведаю, на што я нават спадзяюся. У нас тут літаральна не хопіць ніякай ежы. Сухі малады клён. Хаця пакуль стаім, можа дрэўкі стрэлы хоць панаробім. Взяли, кладем яшчэ. Я не ведаю, навошта я гэта раблю, але... Не, ёсць больш карысны варыянт. Можна парамантаваць зброю, парамантаваць адзенне. Вось лепей гэтым заняцца, пакуль чакаем. Адзенне ў добрым стане. Нешта ў лесе здохло. Магчыма, воўк. 50 гадзін гэта футра з воўка зрабіць. У нас ніякай ежы не хопіць на гэта. Так, яшчэ 30 хвілін, оно будзе гатавацца. Давайте агледзімся яшчэ, у нас час ёсць. Павязкі у нас так добра. Воўк там ляжыць. Можна і воўка гэтага... Не, на у нас мяса і так ёсць. Навошта нам? І на гэтай падстанцыі літаральна амаль ні халеры няма. Звонку. Шалік. Возьмем, параўнаем, але хутчэй за ўсё херня гэта ўсё. Займаемся не тым. Наваколле. Там нешта ёсць, мне падаецца. Але зноў жа у нас не тое, каб шмат магчымасцяў, каб агледзець тэрыторыю. Зараз карыстаюся тым, што мы знаходзімся ў бяспечным месцы і зверху яшчэ. Нас воўк заўважыў. Гэта яго праблема. Так, яшчэ 15 хвілін. Рэчы, шалік. Так, ён можа быць лепей, чым вось гэта, тэарэтычна. І падаецца, што так. Давайте яго 25 хвілін ён будзе. Ну, это уже доджакаемся. На гэта мясо літаральна 10 хвілін. Так. Дзе оно там? Адрамантаваць. Чай за ўсё трошачкі будзе лепей, чым наша шапка з бавоўны. Бавоўнян. Здаецца, што так. Лепей. Добра. Не, яны прыкладна адно і тое ж. Наколькі я разумею. Так, яны адно і тое ж, толькі крыху бароніць ад водаўстойлівае больш. Там воўк незадаволены. Голодны ходзіць. Ну, можна ісці ўнутр. Няма чаго рабіць тут. Па ваге 39 кілаграм. Што я раблю не так? Шапка адпраўляецца ўніз.
Глядзім на вагу. Дровы, вугаль. Ну, мяса. А, вось пра мяса я нешта забыўся. Самае відавочнае. Мінус кілаграм. Яшчэ мінус кілаграм. Ну, вось і паелі нормально. Згубіліся, так не могуць да мяне шляху знайсці. Незадаволеныя воўкі. Так, 37, ўсё роўно 37 кілаграмаў. Запалак. Толькі нікому не патрэбна. Буду пакідаць рэчы вось тут. Кідаем гэтыя запалкі. Гэтыя дакладна. Столькі мне ніколі не спатрэбіцца. Не існуе такога моманту ў гульні, калі мне столькі запалак спатрэбіцца. Тым больш, калі ў мяне ёсць ліхтар. Так, тут у нас вось гэта ўсё будзе. Запалачкі ляжаць. Я раскідваю ў розных месцах, каб хоць трошкі тэматычна знаходзіць рэчы, калі можа яны мне спатрэбяцца. Верагоднасць гэтага невялікая, але выглядае правильно. Чынны камень. Столькі швейных набораў не патрэбна. Можна ад 2, мне падаецца, пазбавіцца нормально. Скуры і тканіны у нас шмат. Але пакінем пакуль што. Павязку нават зробім. У нас не хапае павязак. 2 павязкі за 1 тканіну. Давайте вось так зробім. Невялічкі запас. 36 кілаграмаў. Усё яшчэ не тое. Вісячы мох ужо не спатрэбіцца. Маладая бяроза няхай будзе яшчэ. А, не, яна шмат важыць. Не. Я з яе жадаў стрэлы зрабіць. Панарабіць выбуховак, яны супраць зграі карысныя. Давайте так, мы зробім раніца наступіць, і мы выбухоўкі гэтыя панаробім. Ці навошта? Навошта чакаць? Зараз, вось. Бачна будзе хоць. На вуліцы там пастаім. Яшчэ пакуль не ноч, можна гэтым скарыстацца. Выбухоўкі. Feels like night is coming. Добра. Пороху ўсё роўна занадта. Ці магу я карыстацца? Там, дзе я ідыёт, я, можа, неправільна раблю? Зараз яшчэ. Ці можна пасля таго, як выкарыстаў... Не, калі ж ты выкарыстаў патрон, ты ж не можаш ніякага нават сабраць потым, калі ў цябе няма кулі самой. Гільза-то ёсць, а што ты з ёй рабіць будзеш, правильно? Тут жа няма ніякіх варыянтаў тут. Не, нічога не наробіш. Не, ўсё гэта херня. Мне падаецца, пораху трэба пазбавіцца, мне столькі не патрэбна, а ніякіх... Я столькі... У меня столькі бляшанак не будзе. Пакуль што. Можа тут будзе, вядома. Будзем трымаць яшчэ увагу на гэтыя самыя, на бляшанкі можа спатрэбіцца. Канца старой падстанцыі. Фірмавы бланк падрадчыка турмы. Лінда, разумею, пытанне делікатна, улічваючы, што ў гэтым сезоне сам твой адзін зменшчык. Але прашу цябе, прасачы за ім. З кожным тыднем ён усё радзей і радзей выходзіць на сувязь. Мы тут у цэнтральным офісе робім усё, што можам, каб вам дапамагчы, але сама ведаеш, якія цяпер часы. Окей. Зніклыя супрацоўнікі. This stuff will come in handy. Лыжная куртка. І шерстяная шкарпетка. Неблага. Будзе яшчэ што адрамантаваць. Патрон можна вырабляць, але толькі на адзіну лакацыю. Окей. Ну, калі не трапім, так не трапім. Гэта нам патронаў ад параўнанні з выжываннем, у нас патронаў да халеры, мне падаецца. Я не памятаю, каб у меня хоць
Приблизно стільки патронів було. Як тут зараз. Так, треба попити. Тому може їх роз'їм. Чорний камінь. Ненаписана гісторія. Том С. Я ведаю одного з перших начальників турми, гадавав йому їжу, як і іншим. Ось і познаёмся з ім, калі можна так сказати. Звичайно, з обедом ён мне задаваўся усялякія пытанні. З обедом ён задаваў усялякія пытанні. Пытаўся пра маё меркаванне пра тое і сёе. У адказ я звычайна прыціскаў плячыма. Што я мог ведаць? Падчас вайны я быў палявым кухарам, а я да таго звыклы. А у яго была галава на плячах. Разумна, прынамсі, для чалавека такога гатунку. Але разуменне пакарання ў яго было дзіўнае. Усе гэтыя лекцыі, пропаведзі пра тое, што зямля іх выправіць у сэнсе вязняў. Гара чорны камень знаходзіцца ў гэтым жудасным месцы было іх місія. Ніколі гэтага не разумеў. Так, я правяраў. Ну, не ўсіх людзей можна выправіць. Далёка не ўсіх, я так скажу, мінімальную колькасць. Нагавіцы карга, рабочы буты. Давайте зацэнім, але, падаецца, будзе херня ўсё. Нагавіцы карга. Так, не, лепей праз гэтую параўноўваць. У нас ёсць вось гэтая, якая амаль у развальным стане. Лыжная куртка. Яна будзе... Яна ад ветру так сабе бароніць, так? Але... Хутчэй за ўсё, калі мы яе адрамантуем, яна будзе лепей, чым вось гэтая камізэлька-пухавік. Дакладна будзе лепей. Як мінімум. Так, нагавіцы карга лепей, просто ўжо апранаем, чым джинсы. Гэтыя шкарпэты шерсцяныя лепей, таксама апранаем. Абутак таксама лепей, значна лепей. Боты Уіла просто, падаецца, зараз скінем. Джинсы скидваем. Гэта апранаем і адразу рамантуем. 38 хвилин. Мне падаецца, я там зараз сабе ліхтарик нормально так спаліў, так? Нормально. Спаліў ды спаліў. У цемры ён мне хутчэй за ўсё не дасць зараз вырабляць нічога, так? Пярэдні раз не даваў. Пакуль яшчэ гэта ўсё паядзім. У нас гэтае мяса трэба есці ў першую чаргу, бо воўкі адчуваюць яго. Так. Дзе яно? Камізэлька? Не, вось гэта. Вось яно. Нельга ў цемры. Ну і добра. Вось оно. Ложик я не упомню, не памятаю. Мне падаецца, он выключаецца перед сном. 7 гадзін. Дачакаемся раніцы. Пакуль пражывем на мясе, гэты перапынак робім. Ежу мы тут таксама падсабралі і нармальна дайдзем да наступнага пункту. Яшчэ зробім план крыху пазней. Нават зараз можна, ўсё роўно цемна. Цемра. Супрацоўнікі падстанцыі могуць быць вось тут. Окей. Вось яны. Квесты гэтыя дадатковыя. Тут яшчэ чуткі. Ага, добра. Добра, што я не пайшоў за ваўком адразу далёка. Можа пашанцуе дзесьці нейкі квест будзе дадатковы яшчэ па дарозе. Так. Рабочие пачаткі. Давайте параўнаем. Мне падаецца, будзе херня. Так. Мы ўжо цяплей апранутыя. Гэта добра. Так, і будзем працягваць.
Перагруз усё яшчэ на месцы, нікуды не падзеўся. Нават калі мы з'едзім нашае мясо, ўсё ён не падзенецца нікуды. Паліва для ліхтара, это порох. Яго да халеры таксама можна пазбавіцца тым, што зараз выбухоўкі панаробім. Для тых, хто не ведае, можа толькі далучыўся і не ведае, што ў нас у прынцыпе увогуле, што за гуня і што мы тут робім. Мы зараз робім, мы апынуліся закладнікамі вязняў з турмы. Яны зараз кіруюць гэтай турмой. І мы зараз знаходзімся ў такім ледзяным апакаліпсісе, у гульне пра ледзяны апакаліпсіс. Спрабуем зараз рабіць тое, што яны ад нас патрабуюць. У іх ёсць тое, што нам патрэбна. У іх ёсць наш кейс, таму сысці ад іх мы далёка не можам. І нават калі бы сышлі, мы хутчэй за ўсё бы загінулі. Ну, можа, ўжо і не настолькі ўсё драно, можна і не, можа не. Вук. Напужаў, блін. А чаму я не магу зрабіць лапушку? Таму што бляшанкі сколько. А, вось яны. І бляшанчку. І вось тут бляшанка. Так, то у нас тканіна амаль скончылася. Я зараз заўважыў. Мы гэтыя панарабілі. Там апошняя засталася. Это я ўсё агледзеў, так? Так. Вовняную шапку зараз разберем. Эту тканину давайте. Туды ж пойдем. Добра. Ну, добра. Усё выглядае неблага. Гэта яшчэ сушыцца будзе доўга і бессэнсоўна. І 50 гадзін футра воўка, мне патрэбна яшчэ 3. Такое сабе. Полісуцішальныя, павязкі. О, я нават не ўсё тут заглядзеў. Будоўля чорнага каменя. Частка другая. Пра архітэктара чорнага каменя. Дж.В. Янне. Мала што вядома. У 19 стагоддзі ён эміграваў у Камаду, дзе змяніў прафесію арганнага майстра і дызайнера на архітэктара спецустаноў. Што датычыцца крыніцы яго натхнення, у афіцыйных запісах гаворыцца толькі пра яго захапленне егіпецкай архітэктурай, працамі брытанскага сцэнага тэарэтыка Джэрамі Бентама, а таксама музыкай і астраноміяй старажытнай Грэцыі. Увогуле яго праца і сама турма робяць заўважны і выдатны ўнёсак у суровы ландшафт вострага вялікага мядзведзя. Ну-ка. Нешта такога я не заўважыў у самой турме. Нейкіх табе грэчаскіх калонаў. Нічога такога ў стылі. Гэта мы адпачнулі. Гэта нам усё яшчэ патрэбна ежа. Там. Я не ведаю, што рабіць з нашай вагай. Яшчэ раз пераглядаем. Самае непатрэбнае скідваем. Мы можам пазбавіцца ад пары кілаграмаў, калі я думаю, што можна пораха кілаграм кінуць тут. Просто на зямлі. Там разбярэмся. Бо столькі мне дакладна не спатрэбіцца. Гэта занадта. Зараз гэтыя хлапушкі яшчэ яны іх у мяне на кілаграм набярэцца. Гэта таксама шмат. О, блин, не рамантую, разбярэ наадварот. Гэта зашмат, але яны будуць актыўна выкарыстоўвацца зараз. Мы будзем скрозь ваўкоў ісці. Паўкілаграма вось гэтага. 20 хвілін на тое, каб разабраць. Прыблізна так. Пакінем яшчэ. Тут у нас была аптэчка. Поставім сюды яшчэ нашу
антысептик, бо нам столькі не патрэбна іх. І ўжо можна жыць. Калі што вяртаемся сюды, у нас яшчэ ёсць дровы, якія могуць выратаваць нам жыццё. Я нават іх занадта шмат нашу, іх нам столькі не патрэбна. Ну ўсё, мы гатовыя. Тоненька свеціць, можна выходзіць. Блин, я нават не ведаю. Напужаў, добра. Отчепися. Отчепитеся. Не ждаешь палку? Погуляем. Палочку покидаю. Успокоишься. Ага. Ну, давайте тут пойдем. Или разъем. Иди. А, я утро на место иду. Я зараз помилку зробив. Там хоча все перехода не буде, так? Мені нельга кинуть дровами вовков. На жаль, шмат чого тут нельга зробити. Калі мне пашанцуе, тут буде дзесьці пераход на іншы бок. Калі не пашанцуе, каб здамне. Можна есці... Я ўпершыню ў гульне бачу ваду, якая цячэ. Ну, акрамя вадаспадаў. Добра. Пераходу чакаць можна не чакаць. Трэба да мастка ісці. Воўк, адыдзі. Рагоз можна есці... ну, гэта можна нас выратаваць, але ежу нас хапае зараз. Чаго-чаго... Ён лепш за мяса ў гэтым сэнсе? Як так? Гэта ж нахрен не мае ніякага сэнсу. Можа, я не разумею нешта? Так, лоб засвяціў. Ён не ацаніў маіх прыкалдэсаў. Як так? Пачакайце-ка, блин. Я бачыў, ну, тут мяса воўка. 1 кілаграм мяса. Гэта 800 калорый. Я за калорамі ніколі іх не лічыў, таму не вельмі разбіраюся. Гэта шмат ці не? Важыць 0,1 дае 100 калорый. Ну, 1 к 1 тады атрымліваецца. Ну, я так лічу, прыкладна. Гэта не блага, насамрэч, проносіна. 100 грам на 100 калорый. Так, і ўсё яшчэ ідзе за мною, так? Добра. Просто як гэта... У чым логіка? Просто як так, як можа быць мяса, якое ты ішоў яшчэ і пасмажыў, і яно можа быць менш карысным, ну, па тыпу менш карысным, менш калорый даваць, чым рагоз, які ты просто сабраў у балоце. Только не говорит, что и тут перейсці нельга. Магчыма. Ваўкі, бывайце. Вашая праблема засталася. Умоўнасці гульні, інакш на адным алене можна было бы месяц жыць. Ну так. Але тут хутчэй... ну так. Просто я лічу, што мяса павінна быць розным. Ну, па тыпу рознай каларыйнасці і ўсё. І каб умоўнасць гульні заставалася, па тыпу, чым больш небяспечная жывёла, на па тыпу мядзведь, тым больш карыснае для цябе яго мяса. Вось у гэтым умоўнасць гульні. Вось, гэтага і так хапае. Просто рагоз, які здабыць ніякіх праблемаў, ну як? Вось. Зараз нават пагляджу на ваду, і ён будзе дзе-нибудь. Ну, альбо не. Алена больш каларыйна, чым воўк. Просто аленя складана забіць, таму што ён збяжыць.
невядома дзе памрэ, а воўк, блін, ён зараней бяжыць на цябе і жадае загінуць. Калі зброя ёсць, то ўсё добра. А, можна захварэць? Я, мне падаецца, я не ведаў нават. Можна захварэць ад іх мяса? Ну так, тады рызыка яшчэ і падвышаецца. Яшчэ менш сэнсу асабістасці ваўкоў. Добра яшчэ мядзведзь, які там мяса павінна быць, як у маржа. Мы ўжо не так замярзаем, таму можам дазволіць сабе больш павольны тэмп. Мы ўсё яшчэ будзем разлічваць, што перасоўвацца будзем хутка. Але ўсё не так блага. Я так разумею, што тут я не перайду, так? Трэба абысці. Ну, як скажаш, Маккензі. Табе больш бачна. Там можна прайсці? Так. Піяніст прачнуўся. Нешта мы даволі хуткія. Мне такое адчуванне, што мы літаральна больш хуткія, чым дагэтуль былі. Бо ў мяне зараз вага 35 кілаграмаў. Мне падаецца, значна больш павольны быў раней. Той же самой колькостью. Так, я знайду нейкі шлях уніз. А, вось там па дрэву можна прайсці. Ці там... Тим варта будзе вяртацца. Вядома, мужикоў на плечах не цягаем. Ну так. Нешта трохі прасцей. Это воўк? Не, это не воўк. Добра, мы то потым праз верх, вось там простыя камяні пройдзем. Адзін варыянт у нас ёсць. Осторожненько. Прыгожа. Пачакайце-ка, там што у нас за каньён такі? Што я на мапе? На мапе нават не адзначаны. Зараз гоба і мядзведь. Там унізе... О, там мядзведь. Я толькі ожидаў сказаць, што там унізе нічога няма, навошта туды ўвогуле спускацца. Добра. Так, праз верх і пройдем. Які цікавы шлях тут схаваны ў гарах. У прынцыпе, даволі ўтульнае месца. Можна заставацца тут жыць. Так, у нас ёсць яшчэ мяса, ад яго лепей пазбаўляцца. І амаль. Яго ж зусім трошечкі засталося.
До речі, про розголос я помилилася, він важить 0,05 і дає 150 кілокалорій. А ще не псується, що важно для довгої гульні. А чмуреть. Чи ти? А ён скончваецца, то бок, ну, ён респіцца на мапе, альбо ён просто бясконца. Бок і прыйшоў, сышоў з мапы, праз некаторы час ён зноў адпаўніўся. Альбо нейкае такое. Бо калі ён яшчэ яго можна атрымліваць бясконца, ну гэта ж увогуле. Навошта што-небудзь іншае? Не рэспіцца. Ну, хоць штосьці. То бок, калі ты надоўга захрас у якім-небудзь месцы і не варушышся, то хутчэй за ўсё раней ці пазней табе. Ну, гэта у гэтым прыкол выжывання, што калі ты доўга гуляеш, табе трэба спачатку ты палагаешся на тое, што пад рукою ёсць, што знайшоў. А потым прыходзіцца планаваць па тыпу, дзе яе размясціць свае рэчы, дзе базу рабіць. Ну, вось такое. Ну, дакладна. Нейкі шлях у нас дзіўны. Зараз невядома пра што ідзем. Вітаю, зайцатрусы. Варагоз не бачылі? Это вы аленя забілі? Оленя забіў. Тут нікога, акрамя зайцатрусаў, няма, каб вы разумелі. Збіраю паліва, быццам бы я збіраюся яго аддаваць камусьці. Так, насамрэч, вугаль у першую чаргу, а дровы можна і выкідваць. Так, вось гэтыя. Я не памятаю, кедр прыемна пахне, але гарыць нядоўга. Елка не адносіцца да цвёрдай драўніны, але гарыць не гаворыш за яе. Яловыя дровы, мне падаецца, яны да халеры даюць часу, колькі яны гараць. Але вугаль яшчэ лепей. Я не ўпэўнены, трэба параўнаць нейкая таблічка, што з гэтага пакінуць. Мне падаецца, кедравыя дровы самая херня. Можна ўсе выкінуць. Драўніну, вядома, так. Просто мне цікава было кедр і яловыя дровы, вось. А тыпу, наколькі яно таго важыць. Яно таго каштуе. Ну шо, Ракос? Усё. Нам сказалі, што выжываць будзем на цябе. 150 калорый, 0,05. Плод рагозу, як падпалка, добра працуе, але нам не патрэбны падпалкі. Ну ўсё, будзем на ім жыць просто. Не, як я забраўся. Ужо пакрыху адчування, што я літаральна не ў той частцы мапы. Ну, па тыпу, просто заблукаў. Вяроўка. Давайте рагоз збіраць. Ён будзе наш варыянт, калі у нас усё паскончваецца. Прыгажосць. Турма. Давайте трошки агледзімся, пакуль яшчэ ёсць магчымасць. Там нешта разваленая хата нейкая, але можа ёсць падвал. Турма знаходзіцца вось там, я бачна вежы яе. Ось там. З гэтага боку бачна, куды ідзе дрот. Да станцыі самой. І я, мне падаецца, больш нічога не ўбачу адсюль, так? Зараз яшчэ будзем. Алень. Ну так, з гэтага боку нічога не бачу.
Дзе там гэты развалены дом? Калі пашанцуе, каля гэтай хаты будзе нешта, нейкі падвал, кудысьці можна будзе прытуліцца. Fingers feel numb. Бо мы пакрыху змерзлі. Ага. Тут не просто так усё. Што за гук? Окей, незразумела. What have we here? Так. У асноўным металічная. Так, яшчэ одна бляшанка з порохам. Не, яе браць не будзем ужо. Пэску забяру, а это неблага. Цікадзёр у нас ёсць і так. Ну. Не халера. Тут что? Тут же ни холера нема. Потому что нам на мапе отзначили это место. Як ориентир? А, не, нічого нема. Ви поглядите. I'm gonna have to leave something behind. У мяне заўсёды так працуе. Пачынаю скардзіцца, пачынаю нешта працаваць. Трэба скардзіцца часцей. Так, бляшанкі. Давайте гэту печ позакидваем. Усяго. Распалим яе. It worked. У нас ужо ёсць шмат чаго, мы можам нармальна так жыць. Так, гэта яловыя дровы дадалі нам. Драўніну. Драўніну трэба закінуць. Вось так. Пазбавімся да яе. Я забыўся пра... Я пра драўніну, я нешта, калі размова ішла, я думаў пра дровы рэчы, а не драўніна. Не тая драўніна. Так, ну так яшчэ хутенька сагрэемся. Ці могу нешта прыгатаваць? Во, персики. Пайшлі. Угу. Ну і няблага. Што па вагі у нас? Зноў не тое, каб ідэальна. Вось яна стрэльба. Ты у нас у якім стане ўвогуле? Неблагі стан. 4 кілаграмы. Добра. Так, пачакайце-ка, я яшчэ одну рэч не праверыў. Патронаў 10 плюс 2. Гэта вельмі няблага. Это вельмі няблага. Калі мы жадаем кагосьці забіць. Калі мы не жадаем нікога забіваць, то такое сабе. Ведаеце што? Мы зараз сагрэемся, возьмем факел просто з гэтай печы і пойдзем. Ёсць у мяне магчымасць нешта кінуць яшчэ не бескарыснае. Не. Просто не патрэбна. Давай, загравай. Факел, наколькі я памятаю, у пячоры я ўпершыню заўважыў, што факел трошкі цяпла дае. Гэта было лагічна, але чамусьці мне гэта ў галаву не прыходзіла. Вось. Хоць трошкі нас будзе грэць. Пакуль будзем ісці. Ну і можа ваўкоў адпудзіць. Так, по квесту яшчэ ёсць. Давайте не на асноўны квест ісці, а пойдзем вось у гэтую частку. Зніклыя супрацоўнікі праверым. А чаму так хутка факел згарэў? Я літаральна не дайшоў. Можа, вецер? У чым праблема?
Можа нейкі не той факел узяў. Як жа не павінна быць, ён што, адразу пачаўся з 30%? Пачакайце-ка, пачакайце-ка. Я зараз вяртаюся і вазьму яшчэ раз, бо можа я прапусціў нешта. Ён жа нават зараз не так хутка скончваецца. Я літаральна просто ад хаты адышоў. Зараз падпалім яшчэ яе. Ну, узяць факел. А што, ён... Мне падавалася, яны па тыпу могуць пачынаць. Што не так? Што я не так раблю? Мне падавалася, яны нармальныя такія доўгія. Вось, факел. Можна... Я не ведаю. Чаму яны адразу пачынаюцца з нізкага ўзроўня? У чым сэнс? А чаму ты рэзка скончыўся? Вецер. Вецер не дазваляе распаліць яго нават. Зразумеў. Усё, яго можна некалькі разоў выкарыстаць. Вось у чым сэнс. Раней трэба было ім карыстацца, блін, я нешта зацягнуў з гэтым. Карысная рэч. Трохі да сцяны прытуліцца, каб хутчэй ісці, бо вецер вельмі перашкаджае. Усё. Патул. Не халера там волков. Не халера вас там зграе. Вы шо там ачмурэлі? Можа гэта? Не трэба? Блин, где-то это хлопушки. О, не холера, яны пужаюць іх. Где там рей зброя? Вось. Усё. Дзве літаральна на такую вялікую зграю. Кайфы, я павінен імі карыстацца. Добра. А дзе тут у нас? По гэтай дарозе яшчэ далейсці. Так, калі яны там яшчэ трапяць у нас, я яшчэ возьму. Наступны раз запасемся яшчэ большай колькасцю, бо это капс, да, вы паглядзіце. Там здароўе. А вы што тут? Гэта звычайныя волкі. Жудосна, так? Бойцеся. Не, мы прайшлі зараз ужо. Не ў той бок. Пропустите. Не только испытать. Вось тут павінна быць месца, дзе знік яшчэ адзін чалавек. Пляцоўка некая. Shit. Looks like someone found trouble. Окей. Паяски не дапамаглі.
Посвідчення енергетичної компанії. Старий бейджик, потертий вицвіли. Прочитати текст. Лінда Берні, молодший електрик. Окей. Is it food or... Револьвер у дранном стані. Я могу разрядить его. Так, могу. Разрядим и кинем на подлогу. Антисептик. Не, дякую. I could use this. Термобілізна, мені подається, у мене есть. Зломанная стрела. Наконечник и несколько перов. Давайте возьмем. Что нам? О, швер, корисна реч. Там яшчэ порох быў, але Nobody needs this anymore. нахрен гэты порох. Рабочая нагавіца. Не, я хутчэй уже такое нам не патрэбна. Падаецца ўсё. Ну добра. Ау, блін. Тут шапки стаять, літаральна паўсюль паглядзеў, а на іх не паглядзеў. That'll come in handy. Так, мы так нагрэтыя. Ідзем далей. Адзінае, што зноў перагруз. О, там ласкай, яшчэ 500. Дзякуй вялікі. А наконт гэтага. Я ўсё ўзгадываю Nine Ravens. Я пра пост. Я яго закінуў. Я хутчэй за ўсё яго так і не напішу, туторыял кароткі, як у мяне зроблена. Бо, блин, рэальна мне вельмі яшчэ пераехаў на іншы комп і ўвогуле няма магчымасці дапісаць нават тое, што я пачаў пісаць у тэлеграфе, бо ён літаральна прывязаны да кампа сваімі гэтымі пастамі. Я вось думаю, я збіраўся на іншай платформе дзесьці зрабіць гэты пост і толькі-толькі пачаў яго па новай пісаць. У выніку, ну, яно столькі праблем з гэтым, што проста, ведаеш, матывацыя знікла ўжо нават рабіць. Але у мяне ўсё яшчэ ёсць жаданне табе дапамагчы, таму нагадваю, што ты можаш заўсёды мяне паклікаць і я магу ў чымсьці табе дапамагчы, нешта можам прыдумаць. Так што, калі што, пішы. Так. З гэтага ўсяго яшчэ трошки пазбавіцца вагі. Можна было бы, каб я жадаў піць. Пап'ю. Так гэта не YouTube, я... Ну, не YouTube, гэта ўсё просто як, ну, пост. То бок не відэа нічога такога. Бо відэа яшчэ ёсць свае замінкі невялічкія. Я зараз нават невялічкі відос спрабаваў запісаць і разумеў, што мой гук нікуды не падыходзіць. Ён яшчэ плюс-мінус для стрыма, а для відоса, які ты жадаў бы паслухаць, ну, я як ацэньваю яго, мне якасць гука майго не падабаецца. У мяне ёсць ідэя, як гэта паляпшаць, але гэта трэба трошачкі папрацаваць з асяроддзем навокал мяне. І невялічкі відос, я думаю, записывать зараз пачаць. Ну, як не думаю, я нават спрабаваў, на гэтым трошачкі зараз спынілась. Так што каму цікава, за нарэзачкамі яшчэ будуць цікавыя штукі, але я толькі эксперыментую, я вучуся пакраху. Выходная будзеш пісаць? Добра, без праблем. Не-не-не-не. Не пост, літаральна пост на як яно, на сайце, на якому як блог, разумееш, то бок гэта літаральна запіс. Гэта ніяк не звязана з сцэнаром.
Это про тое, што я гаварыў. Я збіраўся такое напісаць, каб па кроках было бачна, можна было скапіраваць, бо там жа код яшчэ, яно ж самапіснае. Вось, то там яго прасцей будзе скапіраваць. Відосы ў гэтым нават яшчэ больш перашкаджае. Сцэнару пасця? Не. Ну, можа, я не ведаю, я ў тэрміналогіі не шару. Алгарытм, так, там алгарытм ёсць. І так, алгарытм найбольш падаходзіць. Што трэба рабіць, каб па кроках зарабіць сабе такое ж. Там літаральна можна нават ёсць магчымасць экспартаваць. Ну, то бок я магу экспартаваць проста ўсе налады і аддаць іх проста як ёсць. Але гэта не дапамагае ў разуменні, што як яно працуе. Таму я жадаў, каб... Таму што я лічу, што каб была магчымасць неяк пашыраць, дадаваць свае ідэі да гэтага, ну, просто ўзяць як аснову. Ось, і можна было скарыстацца для сваіх нейкіх рэчаў. Так, я не бачу ніякіх варыянтаў. Мы забраліся яшчэ вышэй. Я вось там быў. А не, нават вось там. Я не бачу ніякіх варыянтаў, каб перайсці праз... Блин. Каб прайсці праз гэтую раку. Бо ў мяне няма жадання... Так, на мапе нічога не адзначана. У мяне няма жадання вяртацца ўвесь час назад на поўдзень. Гэта не падыходзіць мне. Пакроху ўжо спаць жадаем. Я думаю, на электрастанцыі мы дзесьці знойдзем, дзе адпачыць. Добяремся да яе і там ужо вырашым. Давай мосточек. Не развалися, калі ласка. Ідуць яны такія. Жудасна, так? Баіся. Хоч што насамрэч самае таннае, што у нас ёсць, патрон ад рэвальвера. Такога, чым адпудзіць. Так, на выпадак, калі там будуць яшчэ зграі. Ну, сур'ёзна, дзе ты там? Блін. Бывай. Ось там, мне падаецца, зграе волк. Калі іх там больш зараз не будзе. Так, яны на мяне баяцца. Добра. Я не ведаў, што яны памятаюць увогуле. Я неяк лічыў, што па тыпу, о, забудзеся, як звычайныя воўкі. А яны мяне літаральна баяцца. Залакаў батончык. I think I can use this. Не. Што крычыш? О, сабраліся. Яны ж літаральна там зараз усёй камандай. Так. Я яшчэ вот ззаду. Добра. Адпудзілі. Плёткі пераказваюць, танкін такі. Вось там ходзіць адбіты. У трусах бегае па снезе. Мы хоць хутра носім, а гэты прыдурак. У яго ў адной руцэ рэвальвер, у другой рагоз.
Так. Ні холери. Вось яна іх электрастанцыя. Так разумею, што гэта іх былая старая... А? Зачынена. Это их старая гидроэлектростанция, я так разумею. О, телефоную. Hello. Me again. So, they sent you to check on the power plant. Yeah. I mean, that's what they asked me to do. You always do what hardened criminals ask you to do. Only when they ask nicely. You know you won't be able to get the power back on, right? The issues with the power have nothing to do with the power plant. Yes, I know. I mean, how are you so sure? Trust me. I just know. Trust you. Okay, trust goes both ways. What's your name? You can call me Jace. Okay. Nice to meet you, Jace. So what are we doing here exactly? Well, I don't know about you, but I'm not here to work on my tan. How do you fit into all this, Jace? Are you in trouble? That psycho Donner makes it out of solitary, and we're all in trouble, Mac. Well, that's better than Mr. Mackenzie, I guess. Listen, you want to know what's going on with the power and all that? I can tell you. But first, prove yourself to me. I need your help. Для тих, хто не ведае, зараз з намі звязалася Моллі. Яе імя не Джейс. Мы гэта ведаем з іншага эпізода. З ёй знаёма наша былая жана, якая знаходзіцца зараз дзесьці. Мы не ведаем дакладна. Вось. І мы ведаем, што яна, гэтая Моллі, палюе на злачынцаў і забівае іх. Яна даволі жудасная баба такая. Дык вось. Справа ў тым, што і яшчэ, зноў жа, яшчэ для кантэксту, электрычнасці не працуе ўвогуле аніякай. Уся электроніка не працуе зусім. Не ведаю, чаму гэтай вязні вырашылі, што справа ў электрастанцыі, бо Маккензі, не Маккензі, галоўны, Марці, неважна. Дык вось, галоўны сярод вязняў, ён літаральна ведае, што ён быў з намі на электрастанцыі. Ён знайшоў нас на электрастанцыі, якая не працавала таксама. Вось. Чаму ён вырашыў, чаму яны могуць палічыць, што праблема толькі ў гэтай гідраэлектрастанцыі каля іх, невядома. Яны нас яшчэ пранеслі праз вялікую дыстанцыю. Дзіўна. Гэты момант трошкі дзіўна, я не вельмі разумею. Ну, у любым выпадку. Чым мы можам ёй дапамагчы? Where are you right now? Яна адзіная, хто нам можа ўвогуле дапамагчы. How did you end up at Black Rock? Car broke down when the first Aurora appeared. Well, not so much broke down as just stopped working. Like most things. It was freezing, so I got out and started walking down the road to see if I might find someone else. Or maybe some shelter. Got turned around in the darkness and snow. Everything looked pretty much the same. Wandered for hours. Nearly froze to death. Then, I found a fence. Followed it, and found a guard tower. Next thing I knew, I heard gunshots. Пачакайце-ка. Гэта не Моллі. Гэта не Моллі. Гэта вельмі падобны голас, але гэта не Моллі. Я быў упэўнены. Пачакайце-ка. Не. Гэта не Моллі. Хто гэта? Хто яна такая? Гэта проста голас амаль адзін і той жа. І яшчэ яна тэлефонамі карыстуецца. Не, гэта... Яна распавядае зараз гісторыю, якая мае сэнс. Мае сэнс? Альбо не. Справа ў тым, зараз яшчэ нагадваю, гэтыя вязні спрабуюць вызваліць Донні, сына гэтага галоўнага. У яго ён зачынены ў асабістым блоке, у якім ёсць асабістая свая сістэма, незалежная ад усёй астатняй турмы. Вось. І нехта
перашкаджае гэтым хлопцам, якія збіраюцца неяк адчыніць яе, гэтую турму, ну, гэты блок. Не блок, можа нават адзіночную камеру, нешта такое. Яны хтосьці ім перашкаджае. І хутчэй за ўсё, гэтая Джейс, яна літаральна знаходзіцца зараз дзесьці на тэрыторыі турмы і кіруе, неяк змяняе гэты блок. Па тыпу яна слухала размовы альбо нешта такое. Бо Моллі дакладна у яе не павінна. Моллі жана просто фермера. Яна жыла на ферме. Адкуль яе веды пра электроніку альбо нешта такое, што яе рабіць тут. Калі яна дзесьці звонку, ну то бок дзесьці у наваколе турмы, яна бы займалася просто паляваннем на гэтых вязняў. Вось і ўсё, гэта мала мела бы сэнс. Але у такой сітуацыі гэта не мае ніякага сэнсу. Можа быць, я зараз нешта не разумею, але я ўжо зараз амаль 100% упэўнены, гэта не Моллі. Можа, я не маю рацыі ніякай, паглядзім яшчэ, я не упэўнены. Мо гэта маці Доні, яна не жадае, каб бацька дрэнна на яго ўплываў, яшчэ больш дрэнна. Дык не, Доні там яшчэ больш адбіты. Доні небяспечны, каб зда, яго бацька яшчэ адэкват у параўнанні з ім. It was horrible. The shots were... There were so many. I waited half an hour? Longer? Crept up, and I could see them slumped against the wall. Blood everywhere. It was guards, prison workers, civilians, innocents. They had executed them. I had to get out, but I know the area a bit. There's nowhere to go, really. Not on foot. I don't know if anyone's coming to help, but I figure I gotta do what I can to keep those fuckers locked up. Donner, he is evil. If he gets out, nobody within 100 clicks of this place will be safe. And if this thing lasts as long as I think it will, that would be very, very bad for all of us. What do you mean, if this lasts as long as you think it will? Do you know something about what's going on? Never mind. I just know stuff, okay? Or suspect it. Sounds like you think it's more than just lights in the sky. It's not more than lights in the sky. And yet, it is. That's pretty cryptic. Let's stay focused on Blackrock, okay? What's the situation with Donner? I guess you don't follow the news much, huh? Donner's a psychopath. They have a law about something, this guy's broken it. I hear his old man Mathis isn't much better. But Donner is a once-in-a-generation criminal. Yeah. I can confirm that Mathis is not Father of the Year material. Wait, you know him? He's how I ended up here. It's a long story, but yeah. He's here to break Donner out. Shit. This is worse than I thought. What's the worst that can happen if he gets out? He gets stuck out in the wilderness and freezes to death, or gets eaten by something. Wrong. Donner gets out, he will make it his personal mission to find and hurt every living human he can get his hands on between Blackrock and the mainland. Just for shits and giggles. You worried about anyone in particular? Never mind that. We gotta keep him in lockdown. That's the only thing that matters right now. Okay, so... how are we gonna make sure he stays in solitary? Trust. That's how we're gonna keep him in. Калі Джейс бароніць кагосьці, адзінае, каго яна можа бараніць, гэта начальнік турмы. Мне падаецца, гэта яго дачка, альбо жонка, альбо не ведаю. Хтосьці са знаёмых. You wanna prove you're trustworthy? I mean, I want to help, yeah. What's in it for you? I don't much like Mathis, and he's got something I need. What is it? A metal case. What's in it? I'm not really sure. Hey,
Trust goes both ways, right? I'm not hiding anything from you. I really don't know. So then, just leave. Get out of here. Leave Blackrock and let the chips fall where they may. I can't. I need it. If you don't know what's inside the case, how do you know you need it? It's important to someone who's important to me. They were ready to die for it. So I need to get it back. Right. Well, maybe we can help each other. You do something for me, and I'll find a way to help you with your little problem. Deal? I feel like I'm gonna regret this, but yeah. Deal. Okay, listen up. Even with the power out, there are physical mechanisms that the convicts can manipulate to get Donner out. I mean, they are morons, but even morons get lucky sometimes. We need to fix things so they can't accidentally break him out. And how do we do that? Well, it just so happens I have the plans to this ancient thing. I mean, a lot of the original structure and prison systems are probably Victorian era. Solitary is newer. But the stuff under Solitary, still old as shit. All right. How does that help us? We get underneath, and we bust up the systems that manage the locking and unlocking mechanisms. And we basically, well, we turn the gates into walls. We seize up the system, and it's so old, so heavy, it'd take a goddamn nuclear bomb to break them out. Let's hope. You don't have a nuclear bomb, do you? Steam tunnels. Steam tunnels, right. What about steam tunnels? You get into the old steam tunnels. You'll find an access door in the rock face just outside the power plant. Other side of the spillway. According to these blueprints, they lead you, more or less, right to the old locking mechanisms under Solitary. More or less? Well, there are some stains on the map. And a few areas that are a little fuzzy engineering-wise. I mean, it's old. But yeah, eventually you will get to the locking mechanisms. Okay. And then what? You tear out or smash anything that looks remotely like a switch, fuse, panel, cable, wire, vacuum tube. You get it? Yeah, I get it. Sabotage the thing. Exactly. You do that, and Donner is locked in for good. Probably. Probably. Hey, I'm not a prison designer, okay? But yeah, as I read these blueprints, probably. Okay. Wish me luck. I mean, it'll definitely buy us some time. I think. I'm going now, Jace. Hang on. What? Good luck. Окей. Let's find those steam tunnels. Ці може гэта быць медведь, які тягне нас у пастку без праблем. Wonder if this is any good to eat. Я ўжо веру ў то, што мядзедзі могуць рабіць усё, што яны усё, што магчыма толькі. Мне падаецца, яны ўжо ў космос леталі. Окей, падалося. What have we here? Там гэта выхад. Лыжныя пачаткі. Это может быть то, что нам патрэбна. Too much stuff to carry. Так, мне падаецца лепей. Нормально так лепей. Адрамантаваць 25 хвілін. Не атрымалася.
Так. Ну і нормально, правильно? Ад гэтых мы можам, у прынцыпе, і пазбавіцца. Кинем их. Мне падаецца, я ведаю, што яшчэ там даволі відавочная рэч, на кожным прадмеце напісана, наколькі яны нас запавольваюць. Магчыма, я ніколі за гэтым не сачыў. Мая хуткасць вельмі... гэта хуткасць бегу, не хуткасць хадьбы. Ага. Ух, як свяжо, прыемна, кайфы. Это старые тоннели гэтыя. Remember what Jace said. Locking mechanisms. Давайте паспім. Пачакайце-ка, чаму тут ліхтар працуе? Ён газавы. Але ж яго хтосьці павінен быў запаліць, так? Это ж так працуе, наколькі мне вядома. Нават факел ёсць. Давайте адпачнем. Тут месца няма, да? Так? Может, давайте в будынак туда вяртаемся, там паспім. Бо у нас літаральна ўжо палова, менш за палову засталося энергія. Это будет только все ускладнять. Так. Поспим 10-8 годин. Можно и вночі там тусить, чому і не, правильно? Нам то без розницы, это тоннели. Зараз уся газіроўка пойдзе. Ці мяса ў мяне засталося? Не, я ўжо ўсё з'еў. Добра. Ясякі ваўка мы уже з'елі. Мы зараз з'едаем, выпіваем усю газіроўку, якая только і ёсць. Варта мне гэты ліхтар свой выкарыстоўваць ці факелам пакарыстацца? Спалим. Хто запаліў гэтыя ліхтары? Гэта ж ненармальна. Тут нават нехта хаваўся. Шерстяная повязка. Нарад на работы. Падрыхтоўчая змена нумар 355. Персонал паведамляе пра выпадкі страты ціску пры падачы электраэнергіі на ўнутраны кантроль турэмных камер, асабліва ў ізаляторах 4-7. Проверьте терморегуляцию места злучения паровых труб и на переключальных вентилях при необходимости заполнить ремонтные работы. Терморегуляцию. То бок, калі... Трэба просто выпусціць пар, і тады ўсё будзе добра.
Таму што звычайна, ну як я разумею, гэта было бы лагічна рабіць такую сістэму, у якой ўсё зроблена так, што табе патрэбна нейкая энергія, ну то бок нейкую моц прыкласці, каб атрымаць, каб адчыніць дзверы, каб усё працавала наадварот на зачыненне гэтых дзвярэй. Это мела бы сэнс у трубах, я так разумею, у стратаціску. Ну альбо не ведаю, нейкай прыладзе яшчэ. Вось. Я так книгу читал нават. Здалося. Мне падаецца, нічога і не будзе. Have to thaw things out. Steam is moving. Але ж гэта, мне падаецца, якраз таки мы робім тое, што не патрэбна. Мы падвышаем зараз ціск. Альбо я не ведаю, як гэта працуе. Everything's frozen. Яшчэ ліхтар. Хто тут хадзіў? Lamp fuel. Could be useful. Давайте, можа, ліхтар гэта... Ай, у нас гэта галера паліва. Крутить усё. Кран правой трубы замерз. Так, тут усё замерзло. Wonder if I can drop any of this gear. Мы можем, я не ведаю, хутчэй за ўсё гульня так не працуе. Але мы тэарэтычна можем закінуць пару па ўсім комплексе, каб разморозіць дзверы дыспетчерскай. Окей. Ну, ідзем па трубе. Трэба знайсці тое, што можна выкарыстоўваць, яно хутчэй за ўсё ў гэтым баку будзе дзесьці. Тут таксама дзверы. Всё замерзло нахрен. Hope I can still Я use жадаю this. крутіць усё замерзло. Тут нельга нічога круціць. О, адзінае цёплае месца. Так. На манометры кожнай трубы, каб пабачыць ціск. Ну добра, зараз праверым. Там хутчэй за ўсё і наш пачатак усяго і будзе. Could end up being useful. Паўняная кашуля. Хутчэй за ўсё горшым на тое, што ў мяне ёсць. Таму пакінем як ёсць. Вось гэта мы наадварот зачыняем. Яно перанаправіцца ўніз. Так. Тут мы зачиняем. Крутим усё. Пошло. Літаральна націсні на кожны. Які толькі бачиш. А тут ціску не хапае. Что я не так роблю? Усё, яшчэ не хапае. Куды ціск падзеўся? Не, атрымліваецца не ўсё так проста. Усё, я размарозіў там, і гэта можна зачыняць, каб ён не ўходзіў уверх. Так? Не, я нешта зламаў. Тут ціск страціўся, гэта адкрыта, Але тут толькі палова.
Зачиняем тут, може? Атрымалася, мне падаецца, пайшло далей. Альбо не. Тут выходзіць пар. Што ж ты будзеш рабіць? Можа ён там кудысьці яшчэ ўверх выходзіць, я не ведаю, невядома куды. Давайте зачынім пакуль што гэтую штуку. Вось яна закрытая. Тут у нас ціск. Зараз факел скончыцца. Вось гэту адчыняем. Я думаю, ўсё будзе проста. Так, вось яна пайшла ўверх. Накіруем гэта ўсё ўверх, я так разумею. Так, тут максимальный ціск пайшоў сюды і максімальна ўверх. Бо я так разумею, што далей сюды чамусьці я не адпушчу, таму глядзім, куды гэта прывядзе. Это ўсё замёрзла. Я ніяк самастойна разагрыць гэта не магу. Ну, выглядае не, выглядае, што я павінен тут усё ж такі ўсё рабіць. Правильно, я ж не напрыдумваў. Ну давайте, вось просто як ёсць, ты закрывай. Ну гэтага недастаткова, каб яно прагрэлася. Так, а гэта труба ўвогуле тут адсутнічае. Можа я нешта яшчэ прапусціў? Так, у гэтай трубе ціск нармальны, ідзе далей. Яна прыводзіць у сцяну. Цудоўна. Что я роблю не так? Тут зачинено, каб утрымаць ціск. Тут у нас ціск ёсць. Тут у нас ціск максімальны. Гэта адкрыта. Але тут ён ужо страчваецца. І тут яшчэ менш. Адзінае, куды я магу падумаць, што ён уходзіць уверх. Але калі я тут зачыню... Ціск упадзе паўсюль. Гэта не мае ніякага сэнсу, я не разумею. Вось она, адкрыта. Адкрыта. Тут ціск ёсць. Куды ён знікае? Вось ён уверх хутчэй за ўсё уходзіць. Просто калі ён выходзіць уверх, што я з гэтым магу зрабіць? Бо калі б я... Што б я не рабіў праз ніз, я таксама не магу правесці. Я ўвогуле не ведаю, што хто, які бешаны гэты адправодчык рабіў гэтыя трубы. Карацей, вось яна ідзе сюды, вось ціск ёсць. Прайшло сюды, ідзе праз верх, тут ціск ёсць. Праз верх, вось яно пайшоў уверх зусім. Тут ціск яшчэ застаецца, але трохі падае, Тут падае яшчэ ніжэй. Можа, пераматаць неяк павінен. Бо праз низ, калі я адпраўлю ўсё праз низ, то яно просто будзе выходзіць праз эту частку і страціцца увесь ціск увогуле. Уцежка ёсць, але я яе выправіць не магу ніяк. Я реально нешта... Няма ніякага інструмента? Не, так я нават калі быў, у мяне няма месца, якое па тыпу выкарыстаць на яго. Я не думаю, што... Я думаю, гэта просто пазл, якім я нешта не разумею. Можа, ёсць яшчэ нейкія шляхі. Давайте пашукаем, можа, нешта прагрэлася
пакуль мы тут рабілі. Ну, тут нават і не блізка. Я магу тэарэтычна, ну я не ўпэўнены, хутчэй за ўсё гэта так не працуе, але можна паспрабаваць нешта прагрэць нейкія тут. Невядома. У іншым пакоі рычаг. Давай ідзем, тут шмат якіх рычагоў. Вяртаемся туды. Па іншым з першым бяшокам. Так. Вось. У нас. Вяртаемся зараз. Вот просто тут пабудзем. Гэта труба. Ідзе далей. Вось сюды. Яна ўжо прамёрзла тут зусім. Тут у нас ўсё замёрзла. Я не магу гэта выкарыстоўваць. Націскаю, ні халеры не адбываецца. Тут таксама ўсё прамёрзлыя трубы, якія трэба накіраваць туды, я так разумею. Вось, але трэба спачатку пачаць вось з гэтай халеры. Можа яшчэ тут? Не, тут ні халеры няма. Трыфановы жест. Яны, мне падаецца, замёрзлі самі. Так. Не, ну павінна ж быць усё проста. Гэта ж гульня не аб гэтым. Ну павінна быць на ўзроўні па тыпу патыркай 3 рычагі і ўсё будзе добра. Бо я ўжо размарозіў гэтую частку. Можа мне трэба вось зноў жа паспрабаваць праз ніз. Просто праз низ трэба было адправіць і ўсё. Окей, працуе. Просто трэба было адправіць праз низ. Я ж мне падаецца, я спрабаваў праз низ адпраўляць. Ні халера не працавала. Але гэта толькі палова. Што гэта? Гэта у нас вось эта труба пойдзе. Тут далей. Ау! Пар. Халера. Я хоць не пашкодзіў сабе? Не. Дзе далей? Магчыма, гэта тое, што нам патрэбна, і нам гэтага хопіць. Так, мы гэтую адчынілі, і яно пайшло ў два бакі. Давайте адчыняць і размаражваць усё, што мы толькі можам. Трэба накіраваць уніз. Мне падаецца, тут будзе тая же логіка. Я спачатку праграваю... А не, тут няма кароткага шляху. Окей. Тут максимально. Гэта адкрыта. Калі я закрою, то пойдзе сюды. Няма нават кароткага таксама шляху. Ну, давайте. Зачыняем. Варыянта няма. Отсюда наподобу флешки, як вы, конечно, на 3 рази, то тільки з 3 спроби атрымліваецца. Так. Ось літаральна яно зараз было. Не, у меня была спроба, можа я нешта там не докрутіў і не атрымалася. Так. Эта частка прагрэлася, але недастаткова, што я зрабіў не так. Так. Давайте зачынім гэтую зноў. Там не хапае для таго, каб прагрэцца. Дзіўна, і зараз я логікі ўвогуле не бачу. У мене сантехніка, я, блін, як гэта, як Супер Маріо.
Як це працює, як воно повинно було? Ну ладно, працює. Я не веду ніяк. Зараз увогуле магія ніяка відбувається. Я зрозуміло, не сантехнік, там треба в інших людей питати. Ага, і гэта труба зроблена так, що вона йде назад. Угу. Окей. Shit, that Ow. burns. Раді трошки. Так, де там у нас? Паліва яще для ліхтаря. О, ліхтар-то скончивается пока нормально так. Давайте... Знаете что, давайте распалим вот эту штуку, бочку. Накидаем ее в углю и будем користаться факелами. That should help warm things up. В уголь есть? Додать палево. Знищений факел туди. Ялові дрова туди. І вуглю трошки. На 5 годин. Берем факел і пішли. Так, ось гэтая труба, яна йде тут і вертається назад. Так, каб не обжигаться. Я сподіваюся так, що ми не знайдемо від каналізації. Так, дякую. Буде неприємно. Super Mario Simulator сантехніка? Так. На 100%. Я ну ж так і працюю. Скочиш у трубу і пересовуєшся в інше місце. Оно ж не прогрівається ніяк. А, ні. Ось, пішло. Давай, працуй. Прогрели, і гэта... That seemed to work. Двері ми отчинили далей. I could use this. А гэта факел зараз будзе ўсё. Ну все, минус факел, так? Давайте новый пойдем возьмем. Мені б уже покраху скончувати, але, блін, цікаво. Кожен раз така проблема. Тут переходов ніяких. Вниз полезь, вверх полезь. Давайте завернем. Не, давайте, это надолго. Треба глядеть еще спочатку. Угу. Там я был, мне подается. This will come in handy. Давайте пролезем вот тут. Бо там запален ліхтар, і я у принципі повсюди їх запалюю зараз. Повинно бути
месцам, дзе я быў, але не выглядае. Ну, літаральна так не выглядае. А, і тут пачынаюцца пазлы ў гэтай частцы. Халера. Это літаральна проста іншае. Гэты пазл точно таксама такі ж, толькі ён раскінуты ў розных месцах. Па-іншаму трошки. То бок. Я зразумеў. Пачынаючы адсюль і паехалі. Окей. Я зразумеў. Але давайте ведаеце што, я на сёння буду скончваць, бо гэта можа яшчэ зацягнуцца і яго ведае, колькі такіх яшчэ тут труб. Яловую рову сабой заберем. Спалены факел нами. Ну добра. Давайте так. Працягнем у чацвер, бо тут яшчэ вошкаецца нармальна так выглядае. Вось, там і паглядзім. Вось. А на сёння я зараз вас перадам камусьці яшчэ. Давайте я прапыню. Хто у нас чым займаецца? Паема гуляю Сібірію. Якутскія гуляюць у Сан-Хевен. Можа яшчэ хтосьці ёсць на Ютубе. Давайте паглядзім. На Ютубе. На Ютубе у нас малаток запланавана на праз 15 хвілін. Але я ўжо не буду чакаць. Я давайте закіну на яго трансляцыю пасылачку. Няхай будзе у вас, калі што. Так. Калі вам цікава, гэта да малатка павінна прывесці вас. Пераправяряю. Так. Будзе пачнецца толькі праз 15 хвілін. А вас я перадам далей да багемы. Ён дзечы будзе. Ну, на жаль, я магу зараз толькі на YouTube кінуць. Добра. Пабачымся заўтра. У нас амаль зноў новая поўня і у гэтым самым у персоне і яшчэ гэты эпізод у гарачых крыніцах. Да пабачэння.